Добрый день, шановные сябры! З вами канал «Казки на канапе» и я, Людмила Захарэвіч. Сёння мой канал адзначае першы прыгожы юбілей. Роўна 5 год таму назад, 15 лютага 2021 года, на канал быў загружаны першы відэаролік. Спадзяюся, сябры, што вам і зараз цікава бываць на маёй канапе, слухаць казкі, якія ствараюць для вас беларускія пісьменнікі, класікі і сучасныя аўтары. Сёння, у гонар юбілея, я хачу вас пазнаёміць з новай кніжкай беларускай пісьменніцы Таццяны Дамаронак. Кніжка называецца «Жоўты дзьмухавец перамогі». Вось што піша сама аўтар і звяртаецца да чытача. «Вітаю цябе, мой дарагі чытач. Перад табой зборнік апавяданняў пра легендарную гісторыю Беларусі, пра жыццё ў нашай краіне тваіх аднагодкаў, такіх жа хлопчыкаў і дзяўчынак, як і ты. Перагортваючы старонку за старонкай, ты даведаешся пра тое, што думаюць, мараць і чым займаюцца героі апавяданняў. Пра іх захапленні, добрыя, карысныя справы, пра тое, як яны дабіваюцца пастаўленых перад сабой важных мэт, неабходных для шчаслівага і плённага жыцця дзеля росквіту нашай любай радзімы. У гэты зборнік уключаны некаторыя такія апавяданні аб вайне, але скажу так, мне чамусьці сёння захацелася пазнаёміць вас з вясновай такой гісторыяй. Можа, мы ўжо стаміліся ад доўгай зімы халоднай, таму сёння вашай увазе я хачу прапанаваць невялікае апавяданне, якое называецца «Бэз для мамы». Калі ласка. У двары 5павярховага дома па гладкім чорным асфальце з ганарліва паднятай галавой раз'язджаў Слаўка на бліскучым новенькім ровары. Калі хто не ведае, ровар – гэта веласіпед. У яго быў цудоўны настрой, і ўсё з тае прычыны, што нарэшце спраўдзілася яго мара. На дзень нараджэння мама з татам купілі яму жаданы падарунак. Хлопчык думаў пра тое, што яго сям'я проста выдатная. У яго такія добрыя і ласкавыя мама і тата. Яны ніколі не сварацца, любяць адзін другога, любяць яго, Слаўку, і маленькага брата Жэньку, і заўсёды прыйдуць на дапамогу. Слаўка з задавальненнем катаўся па двары, але адна думка не давала яму супакою. Заўтра мамін дзень народзінаў, а хлопчык яшчэ не падрыхтаваў ёй падарунак. Мама, як і ён, Слаўка, нарадзілася ў траўні, толькі ён на пачатку, а яна ў самым канцы. Матуля вельмі любіла вясну і лічыла яе самай цудоўнай парой года. У гэты час абуджаецца ўся прырода і распускаюцца мільёны яркіх і пахкіх кветак. Самыя любімыя маміны кветкі – бэз. Яна любіць іх водар. У суседнім двары каля дома растуць такія кусты. Кветкі на іх ужо распусціліся. Але ці можна ж нарваць букет? Слаўку было вельмі няёмка. Вакол людзі, а ламаць галінкі дрэў непрыстойна. Не, я не магу гэтага зрабіць. А як хацелася б падараваць маме яе любімыя кветкі, перажываў хлопчык. Так, разважаючы сам з сабой, ён і не заўважыў, як выруліў у суседні двор. Дык вось жа гэты бэз. Перад ім звісалі з галінак вялікія гронкі пахкіх белых кветак. Але тут ён убачыў цётку Кацю, якая прыбірала ў яго двары і каля гэтага дома таксама. Слаўка пад'ехаў да яе і нясмела прамовіў: «У маёй мамы заўтра дзень нараджэння.
Яна вельмі любіць кветкі бэзу. Можна мне сарваць толькі одну галінку для яе? Цётка Каця усміхнулася, падышла да бэзу і сама адламала некалькі галінак. Ну, калі мамін дзень нараджэння, тады трымай. Працягнула яна Слаўку букет. Але, ведаеш, на тваім месцы я для мамы пасадзіла б пад яе акном цэлы куст бэзу. Кожны год вясной ён радаваў бы тваю матулю сваімі пахкімі кветкамі. О, шчыры дзякуй, я падумаю, сказаў Слаўка і паехаў дадому, каб ставіць кветкі ў вазу з вадой, а потым увечары павіншаваць сваю матулю з днём народзіну. Настала лета. Хлопчык не забыўся на тое, што казала яму цётка Каця, і пра гэта расказаў свайму тату. Добрая ідэя, падтрымаў той. Мы абавязкова купім некалькі кустоў махровага бэзу і пасадзім іх пад нашымі вокнамі. У адзін з нядзельных восеньскіх дзён яны ўдваіх адправіліся на рынак і выбралі там самыя лепшыя кусты белага і ружовага бэзу. А прыехаўшы дадому, пасадзілі іх у двары. Прайшло некалькі гадоў. Кусты добра прыжыліся, падраслі і пачалі квітнець. З таго часу кожны год у канцы вясны пад вокнамі Слаўкавай кватэры засвітае бэз, і яго водар пранікае ў пакоі. Тады мама ўсміхаецца і кажа, звяртаючыся да ўсіх: адчуваеце, як прыемна пахне бэз? Яна адчыняе вакно і доўга-доўга глядзіць на кветкі, а Слаўка назірае за ёй і думае пра тое, як добра, калі ў жыцці можна дарыць адно аднаму вось такія прыемныя хвілінкі радасці і шчасця. Вось такая прыгожая гісторыя пра дабрыню, пра сямейнае шчасце. Я дзякую вам за ўвагу і спадзяюся, што і надалей мы будзем разам з вамі чытаць і слухаць казкі на канале «Казкі на канапе». Дзякую за ўвагу. Да пабачэння, да новых сустрэч.